Беларусы настолькі любяць прыроду, што ў нас нават ёсць свой уласны абаронца лясоў. Яго завуць гаёвы дзед альбо проста гаюн. У гонар дня беларускай мовы націсніце на сэрца і падтрымайце наша відэа, зрабіўшы рэпост. Дык вось. Паводле беларускай міфалогіі гаюн сочыць за парадкам у лесе. Усе звяры і птушкі падпарадкоўваюцца яму, а сам ён можа выглядаць як стары дзед, зарослы сівым мохам. Цела ў яго як у мядзведзя, але ходзіць ён прама, па-чалавечы. Раней беларусы не пачыналі будаваць хату без згоды гаёвага дзеда. Увечары гаспадар нёс у лес пачастунак і пакідаў яго на пяньку. Калі раніцай гасцінец знікаў, значыць гаюн дазвол даў. Калі заставаўся, трэба было шукаць іншае месца. А яшчэ ў гаёвага дзеда ёсць унучкі, гаёўкі. Гэта гарэзлівыя лясныя дзяўчынкі, якія любяць усё жывое. Да іх па дапамогу лячэння прыходзяць лясныя звяры і птушкі. Узімку гаёўкі абрастаюць густым белым футрам, а вясной зноў становяцца дзяўчатамі. Уся гэтая міфалогія казала, лес не рэсурс, а жывая прастора з уласнымі правіламі. Як вы думаеце, такія міфы сапраўды вучылі людзей берагчы прыроду?